Дзень добрый, шановное панство! ГП Хотимск. Ну, ГП перекладаецца как городский поселок. А вось по-колішняму гэта завецца мястэчка. Мястэчка Хотимск, центр района у Могилевской области. Былое Великое княство Литовское, а сёння Республика Беларусь. Ну дык што, шановне панство, заглянем, як тут люди живут сёння, ну и по ходу доведаемся, что тут было колись. Наперед! Калісьці, паважаныя панства, як вы разумееце, тут вось былі лясы, палі, рэкі, азёры, балоты. І вось на берагах гэтай рэчкі Бесяць пасяліліся людзі. Людзі тут пасяліліся вельмі даўно. Тут вось каля рэчкі знойдзена, значыцца, стаянка яшчэ аж каменнага веку. А яшчэ тут знойдзена гарадзішча жалезнага веку. А яшчэ, паважаныя панства, вось на берагах гэтай рэчкі Бесяць каля Хотимска знайшлі два курганныя могільнікі. І ў гэтых курганных могільніках навукоўцы налічылі аж 100 курганоў. Вось гэтае мястэчка Хотимск, паважанае панства, яно размясцілася вось каля трох рэчак. Вось на рэчцы Бесяць пры ўпадзенні ў яе двух рэчачак Жадунькі і Альшэўкі. Ну а пра першую згадку вось пра Хотимск доўгі час ішлі спрэчкі. Вось і казалі, што ўпершыню Хотимску згадваецца ў 1430 годзе. Ну але вось прафесійныя гісторыкі, не дилетанты в своей справе, значит, доказали, что в 1430 годзе гаворка ішла зусім про іншы Хотимск, не про гэты, а вось гэты Хотимск узнік, конечно, на вельмі старажытным месцы, але крышачку пазней. Мястэчка Хотимск, паважанае панство, яно з'явілася вось тут на гэтым месцы, кажуць, ну, кажучы мовай навукоўцаў, недзе паміж 1695 годам і 1700 годам, як Слабодка. Слабодка, ну гэта такое, значыцца, паселішча, дзе людзі на пэўны час пазбаўляліся ад падаткаў, не плацілі падаткаў. Ім дазволена было, казалі ім, што вось сяліцеся на гэтай зямлі, стаўце сабе хаткі невялічкія, ніхто з вас ніякія падаткі браць не будзе. Ну, а разбагацееце, паставіце ды хаты добрыя сабе тут і падаткі плаціць будзеце. Ну, а чаму давалі такія прывілеі вось тут на пасяленне? Ну, справа ў тым, паважаныя панства, што тады, пад канец 17 стагоддзя, тут паселішчаў амаль ніякіх не было. Не жылі тут тады людзі. Справа не ў тым, што тут нешта такое страшнае было, там землі неўрадлівыя.
Справа в іншым. Справа ў тым, пажане панство, што тут вось праходзіць мяжа з Расіяй. Тут і калісьці была мяжа. Ну, а ў нас з усходнім суседам раней былі войны шматлікія. На працягу амаль 200 гадоў гэтыя войны былі бесперапынныя. Спачатку гэта былі войны паміж Маскоўяй і Вялікім княствам Літоўскім, а пасля гэта былі войны паміж Расіяй і Рэччу Паспалітай. І вось падчас гэтых войнаў тут было знішчана ўсё, як з аднаго боку, так і з другога. І вось таму, паважанае панство, пад канец 17 стагоддзя, калі было вось гэтае зацішча паміж войнамі з нашым усходнім суседам Расіяй, то нашыя князі і пачалі даваць вось гэтыя слабодкі на цалкам вынішчанай вось маскоўскай мяжы. Ну, і людзі тут пачалі сяліцца. І вось я вам скажу, пажанае панство, што ўпершыню ў інвентары крычаўскага староства вось гэтая слабодка Хоцімск узгадваецца ў 1709 годзе. Вось гэты год і лічыцца першай узгадкай аб вось гэтым сённяшнім мястэчку Хоцімск. На пачатку 18 стагоддзя, паважанае панство, вось гэтая мяжа Расіі з Рэччу Паспалітай ужо перастала быць як бы зонай ваенных дзеянняў. Ну і таму вось гэта вось памежжа пачало, ну, можна так сказаць, актыўна асвойвацца. Ну, а на тыя часы у нас у Вялікім княстве Літоўскім за канцлера быў Караль Станіслаў Радзівіл. Ну і канцлер Караль Станіслаў Радзівіл пабываў вось у гэтых мясцінах, агледзеў іх і ўпадабаў месца гэтае. Ну і ўбачыў ён у гэтым месцы тут вялікія, відаць, перспектывы. Бо звярнуўся да сваіх хлопцаў і сказаў, што хлопцы, давайте закладзем тут вось мястэчка. І нам пазней за гэта нашчадкі дзякуй скажуць, бо месца хорошае і мае, думаю, вялікую перспектыву, і гэта мястэчка тут заквітнее і забуяе. Ну, хлопцы глянулі на свой канцлер і гавораць: пане Радзівіле, шо ж, вы канцлер, голова светлая, разумная, рабіце. І 19 кастрычніка 1714 года канцлер Караль Станіслаў Радзівіл выдаў універсал аб закладзе вось тут, на рэчцы Бесяць, насупраць вёскі Хоцімск мястэчка. І назвалі гэтае мястэчка мястэчка Радзівілаў. І ў мястэчку Радзівілаў пачынаюць сяліцца рамеснікі, мястэчка пачынае вельмі хутка развівацца. Вось праз гэту рэчку Бесяць пракладваюць масток да вёскі Хоцімск. І гэтыя два населеныя пункты зліваюцца ў адзін пад назвою мястэчка Радзівілаў. А ў 1724 годзе мястэчка Радзівілаў, паважанае панство, атрымлівае статус горада і пачынае звацца ўскрозь горад Радзівілаў. І вось ва ўсіх паперах ён пішацца: горад Радзівілаў на рэчцы Бесяць на мяжы з Масковіяй.
А праз 3 гады, паважанае панства, мястэчка Радзівілаў атрымаў статус горада ў 1727 годзе. Тут ужо было 3 вуліцы. Была вуліца тут прабойная Крычаўская, што вяла, значыцца, да Крычава. І, мусіць, эта вуліца была галоўная, бо на ёй было 43 дамы, і на гэтай вуліцы жыў, значыцца, бурмістр гарадскі Андрэй Смарчук. Ну, а была тут вуліца яшчэ Альшоўская. Тая вела да рэчкі Альшоўка. На ёй было каля 100 дамоў. Ну, а 3-я вуліца тут была вуліца Глухая. Ну, куды яна вяла? Ну, можа, ў нейкую глуш вяла. Ну, там і дамкоў было мала. Усяго толькі 19. А наогул на той час вось у горадзе Радзівілаў было 148 дымоў. Вось на галоўнай плошчы Хоцімска стаіць помнік Леніну. І я ў мясцовага люду распытаўся, і ніхто не ведае, што ж такого адметнага для Хоцімска зрабіў Ленін, што яму тут аж помнік паставілі. А вось помнік таму, хто заснаваў вось гэтае мястэчка, было б варта паставіць. Вось явіць, як бы прыгожа тут глядзеўся на галоўнай плошчы, на кані. Караль Станіслав Радзівіл, шабляю над галавою, значыцца, заснавальнік горада. Гістарычная даведка. Радзівіл Караль Станіслав нарадзіўся 27 лістапада 1669 года. Дзяржаўны дзяяч Вялікага княства Літоўскага. Вучыўся у Люблінскім езуіцкім калегіуме. Падарожнічаў па Аўстрыі, Італіі, Францыі, Галандыі. Выконваў дыпламатычныя даручэнні ў Англіі і Партугаліі. З 1698 года канцлер Вялікага княства Літоўскага. Удзельнічаў у кампаніі 1688 года супраць татар і туркаў. Імкнуўся займаць цэнтральную пазіцыю ў барацьбе магнацкіх груповак за ўладу і карыстаўся сімпатыяй з боку шляхты, ад якой атрымаў мянушку Юстус, што азначае справядлівы. У шлюбе з Ганнай Кацярынай Сангушкай меў 13 дзяцей, 7 дачок і 6 сыноў. Вёў дзённікі, якія ахопліваюць падзеі з 1684 па 1718 год. Дзённікі, на вялікі жаль, і па сёння не надрукаваныя. Памёр 2 жніўня 1719 года, пражыў 50 гадоў. Я вам скажу, паважанае панства, гэты горад Радзівілаў, закладзены з лёгкай рукі канцлера Караля Станіслава Радзівіла, развіваўся вельмі хутка. Ну што ж вы хочалі, такое хорошее месца, дзе ж вы бачылі? Конечно, развіваўся добра. Но тут уже была пазней, там, значыцца, і царква, і сінагога, карчма, млын, была і турма. Ну, як жа тут без турмы, паважаныя? Тут жа вось мяжа з Расіяй побач, а тут, значыць, і нелегалы, і кантрабандысты, ды мала хто ля мяжы тут без дакументаў швэндаўся. Таму турма патрэбна тут была у, значыцца, горадзе Радзівілаў. Ну, я вам скажу, былі тут і сялянскія бунты праходзілі. Ну, таму што вось Радзівілы, вось гэтае сваё Крычаўскае староства, куды ўваходзіла гэтая зямля, былі здалі ў 1730-х гадах у арэнду. І ў арэнду гэтым Гдалю і Шмуйлу Іцкавічам. Дык вось гэтыя шмуйлы, яны, паважанае панства, гэтыя Іцкавічы з людзей тут па 7 скур дралі. І людзі нават вось не мелі магчымасці паскардзіцца на іх Радзівілам. Ну і мясцовы народ, значыцца, тут пачаў здымацца, ну, каб адстаяць свае правы. Вось хто сказаў, што беларусы ціхі, спакойны, рахманы народ, а? Беларусы, вось, ну, як казаў паэт, я маўчу, трываю, але хутка загукаю, стрэльбы, хлопчыкі, бярыце. І вось тут хлопцы ўзялі стрэльбы, сякеры, вілы, пікі, косы і пачалі збірацца ў атрады, каб выступіць супраць Шмуйлы. І тут сабраўся атрад у некалькі сотень. Ну, а ўзначаліў атрад вось войт з Бярозаўкі Кастусь Вашчыла. І вось тут пад Хоцімскам у маі 1740 года гэты атрад Кастуся Вашчылы даў бой вось гэтым памагатым Шмуйлы. Ну, праўда, тады пад Хоцімскам Кастусь Вашчыла патрапіў у палон, але хлопцы адбілі свайго камандзіра. Ну, значыцца, далі яны добра ім, і аб гэтым усім, значыцца, далажылі Радзівілам вось тады. І Радзівілы тады у Іцкавічаў адабралі, значыцца, гэтае староства і выгналі іх.
І тады паўстанне пайшло на спад. Ну, але пазней пачалося па-новаму тут паўстанне, але ўжо з іншым камандзірам, уже тут камандуваў войт Васіль Вашчыла. Ну, але гэта ўжо крышку іншая гісторыя, і пра яе калі-небудзь раскажу больш падрабязней. У 1760 годзе вось крычаўскае староства гэта перайшло ад радзівілаў да мнішкаў, магнатаў. Ну і тады вось у гэтым горадзе пад назовай радзівілаў тут жылі іудзеі і хрысціяне. Тут была сінагога тады, была і царква праваслаўнай Святой Троіцы. Але та царква тут згарыла пасля пажару, які здарыўся ў першай палове 19 стагоддзя. А вось гэта царкоўка тут была ўжо пабудавана ў 1890 годзе, капліца на могілках. І гэтая вось царкоўка, яна, значыцца, прастаяла тут і грамадзянскую вайну, і дзве сусветныя вайны вытрымала. І падчас атэістычнага разгула вось за савецкім часам гэтая царква не была зачыненая, а наадварот была перароблена з каплічкі пад царкоўку. Вось, ну, і яна дзейнічае тут і па сённяшні дзень. Гэта царква Пакрова Пресвятой Багародзіцы. У 1772 годзе, паважанае панства, адбыўся першы падзел Рэчы Паспалітай. І вось гэтыя землі ўсходняй Беларусі ўвайшлі ў склад расійскай імперіі. Ну і расійская імператрыца Кацярына II горад Радзівілаў падаравала свайму фаварыту Грышы Пацёмкіну. Ну і Грышку пачала душыць жаба, што як жа так? Горад належыць яму, а назоў умее Радзівілаў. Ну і наогул, хто такія Пацёмкіны, хто такія Радзівілы? Ну, конечно, не хацеў, каб так гэты горад зваўся. Ну і я вам скажу, што расійская адміністрацыя не вельмі падабалася тое, што на захопленых землях ёсць такія назовы, як Радзівілаў, што нагадваюць людзі аб велічы іхняй гісторыі, аб іхняй мінуўшчыне. Ну і таму гэтая новая адміністрацыя дала загад перайменаваць горад Радзівілаў у мястэчка Хоцімск. Пасля Пацёмкіна Хоцімск належаў Галынскім, ну, пазней тут уладарыла памешчыца Кручэўская, ну, а там Хоцімск патрапіў да князёў Абаленскіх. Ну і 1861 годзе мясцовыя купцы вось Хоцімска сабралі грошы, 20 000 рублёў золатам на будаўніцтва тут новай царквы. Ну і хтосьці падказаў ім, што ў Клімавічы, якія былі тады цэнтрам уезда, едзе нейкі дойлід і вядзе, значыцца, у Клімавічы праект будаўніцтва вельмі прыгожай царквы. Значыць, ну і мясцовыя купцы, ён тут ехаў з Расіі, перахапілі яго на дарозе і прывезлі сюды ў карчму ў Хоцімск. Ну і давай яго так добренька частаваць, ды ўгавораць, каб ён аддаў ім гэты праект. Але той дойлід не згаджаўся ні ў якую. Ну і тады, гэтыя купцы хоцімскія знялі з гэтага архітэктара шапку, насыпалі поўную шапку золата. Ну, а за шапку золата, паважанае панства, вы ўжо самі разумееце. Можна і падумаць, дзе будаваць царкву, ці ў Клімавічах, ці ў Хоцімску. Ну і вось так, яны здабылі вось праект гэтага храма. Ну і будавалі тут, 12 гадоў. У 1873 годзе вось гэты храм быў асвечаны як сабор Святой Троіцы.
І на грошы купцоў тут былі зроблены іканастасы, а абразы сюды ў іканастасы былі прывезены аж з Афона. А панікадзілы тут у гэтай царкве, кажуць, былі з чыстага срэбра. Самы вялікі звон на царкве быў аж 360 пудоў. Ну, а галоўная святыня гэтага храма, гэта быў колішні вось абраз, ну, копія абраза Маці Божай Казанскай. Ну і славіўся гэты абраз тым, што вось у 19 стагоддзі ў Хоцімску нейкая страшная хвароба з'явілася тут. Людзі проста павальна мерлі. І тады святары ўзялі вось гэты абраз Казанскай Маці Божай, абышлі ўвесь Хоцімск. І вось пасля гэтага людзі перасталі тут мерці і хварэць. А тыя, хто быў у Хоцімску ў гэты час, калі абыходзілі яго з абразам, то ўсе яны вылечылись. А вось на пачатку 20-го стагоддзя на нашу зямлю прыйшла такая страшная хвароба, што ніякія абразы не дапамагалі. Гэта хвароба пад назвай бальшавізм. І вось бальшавікі, усё, што было са срэбра, з золата, ўсё вывезлі, забралі, званы з храма паскідалі, паразбівалі, а ўсё, што гарэла, старажытныя абразы, кнігі, іканастас, усё гэта яны ўзялі і спалілі на двары райспалкома. А ў храме зрабілі клуб, і там пачалі скакаць чэрці і круціць хвастамі. Вакол царквы тут былі старажытныя могілкі, дык вось над магільнай пліты гэтай усе яны паразбівалі бальшавікі і выклалі імі вось дарогу, па якой ездзілі коньмі. Ну, а ў сутарэннях храма стаялі труны з прахам вось памерлых купцоў хоцімскіх, князёў абаленскіх. Дык вось бальшавікі гэты труны падаставалі, прах павыкідалі, а самі труны завезлі ў калгас. І пазней з гэтых трун медных кармілі калгасных свіней. Толькі ў 1991 годзе храм быў перададзены праваслаўным вернікам. Калі ён ужо быў амаль разбураны, і ў сярэдзіне храма тут ужо раслі дрэвы і дзядоўнік. Ну і вось набаганнямі мясцовага святара, айца Кірыла, які, дарэчы, у Хоцімску святаром ужо служыць 55 гадоў, вось гэты храм быў адбудаваны. І вось тут зараз такая прыгажосць. Дарэчы, айцу Кірылу у гэтым годзе спаўняецца 84 гады. Дай яму Бог здароўя. Вось гэтае мястэчка Хоцімск мае вельмі цесныя сувязі вось з зоркамі і планетамі. Бо тут нарадзіўся знакаміты астраном Сергей Миколаевич Блажко. Калі вось будучы астраном малым бегаў тут па Хоцімску і глядзеў на зоркі, то тады ў 1880-х гадах тут у Хоцімску пражывала больш за 2000 чалавек. Тут тады было 2 царквы, 2 сінагогі, быў тут тады касцёл, было валасное праўленне, было народнае вучылішча. Ну, шмат чого цікава тут было, але вось з тых старых будынкаў тут амаль анічога не захавалася. Захаваўся вось тут такі вось дом колішні дарэвалюцыйны, дом мясцовага хоцімскага купца. І сёння ў гэтым доме тут размяшчаецца мясцовы краязнаўчы музей. Вось такая, паважанае панства, гісторыя ў гэтага мястэчка Хоцімск. Ці раней звалася оно Радзівілаў. Вось шкада, што пра тое, што гэта мястэчка калісьці звалася Радзівілаў, нідзе не пішуць і не гавораць. А гэта, паважаныя, нашая з вамі гісторыя. Ну што ж, поспехаў вам, всего самага найлепшага. Да пабачэння!